Александр Богданович прыме удзел у алімпійскіх гульнях. Праслаўлены беларускі спартсмен адправіцца ў бразільскі Рыа ў якасці капітана нашай зборнай. Пры гэтым алімпійскі чэмпіён адзначыў, што яго спартыўная кар'ера завершана. Апошняй узнагародай стаў срэбраны медаль на чэмпіянаце Еўропы, які прайшоў на пачатку месяца ў Маскве. Чемпионат Европы, серебро в этом году. Да, как последняя, наверное, медаль моя. До апошняга Александр спадзяваўся, што ён зможа выступіць на сваёй трэцяй алімпіядзе. Не атрымалася. Але на гульні ў Рыа наш земляк едзе. Ён капітан беларускай зборнай. Это очень ответственно и так эмоционально тебя захватывает, что тебе доверили команду, что президент страны в лице нашего народа вот избрали капитаном, и что как бы нужно нести эту миссию. Вот это было очень приятно. На гульнях у Рыа выступяць 123 беларускіх спартсмена. 14 з іх прадставяць магілёўшчыну. Найбольшая колькасць у лёгкай і цяжкай атлетыцы. Таксама магілёўчане ёсць у баскетболе, акадэмічнай грэблі, плаванні, скоках на батуце і стральбе з луку. Сёлета медальныя планы перад зборнай ніхто не ставіў. Аднак менш за 12 узнагарод на летніх алімпійскіх гульнях наша зборная яшчэ не заваёўвала. Падтрымліваць зборную будзе Александр Богданович, які ўжо вырашыў, яго спартыўная кар'ера завершылася. Пасля алімпіяды все, я ўжо не буду не выступаць вообще никак. Ну, то есть отойду от этих дел. Гульні ў Бразіліі пачнуцца 5 жніўня, і ў гэты дзень спаборніцтвы распачнуць лучнікі. Магілёўчане спадзяюцца на Антона Прылепава. Прамыя трансляцыі з алімпійскага Рыа глядзіце на каналах Белтэлерадыёкампаніі. Катярына Гарадніцкая, Андрэй Шуляк, Александр Тарасаў, навіны рэгіён.